Добрый вечер, шановні телеглядачі. Ми раді знову зустрітися з вами у телекав'ярні «Вечірній Віцебск». Всім добрый вечер, Сяржук, як заўсёды, рады цябе бачыць. Взаємно. І сёння мы будзем працягваць нашы курсы па гісторыі Віцебска. Так, тому що минулий раз тема Полацкае княства така велика. Вось мы шлі па 11 стагоддзю і упэўнена так бадзёра шлі, спатыкнуліся на Всеславе Чародея і зразумела стало, што не ўклаліся мы ў час. Так, таму працягваем сёння Полацкае княства і сёння шмат цікавага даведаецеся пра Всеслава Чародея і не толькі. Пачынаем. Яшчэ раз добрый вечар усім. Зноў-такі прадстаўляем нашых госцяў. Уже можна на памяць усе ведаюць уже, хто глядзіць нашу тэлекавярню. Гэта Дзяніс Юрчак і Анатоль Дулаў. Дзяніс і Анатоль у нас кандыдаты гістарычных навук, дацэнты. Анатоль да таго ж яшчэ загадчык кафедры гісторыі Беларусі Віцебскага дзяржаўнага універсітэта імя Машэрава. Ну што, будзем працягваць, так? Конечно. Полацкае княства. Анатоль там шмат чаго цікавага распавядаў на минулый раз. Сёння Дзяніс распавядзе. Сёння Дзяніс распавядзе. Вось так. Ну, сцісла, што было ў папярэдніх серыях. Да, для тых, хто не бачыў У папярэдніх стагоддзях. Ну, сапраўды, вернемся до нашай Полацкай і Віцебскай, у тым ліку Санта-Барбары, таму што, як аказваецца, тут падзеі разгортваліся часам значна больш нават насычана і яскрава, чым гэта робіцца ў некаторых серыялах. Але мы, дарэчы, беларускім кінематографам так і не запатрабаваны многія з гэтых сюжэтаў. На жаль. Ёсць над чым падумаць. здымаюць толькі не ў тым накірунку. Але ўсё ж такі звернемся да Всеслава Чародея, на якім спыніліся, таму што асоба сапраўды значная, асоба выбітная. Нездарма ў Полацку быў усталяваны помнік гэтаму вядомаму дзяржаўнаму і палітычнаму дзеячу, чалавеку, які, ну, сапраўды гэта заслугоўвае, хаця князь вельмі дзіўны, і пра што мы казалі. Мінулы раз мы гаварылі пра тое, што ён быццам нарадзіўся ад валхвавання. Адкуль гэта ўсё пайшло, таксама звярталі ўвагу. Але вось прыгадалі яшчэ адну асаблівасць, якую хацелася б, можа, з якой пачаць. Ёсць такая быліна, сказ пра волхва Усяславіча. І лічыцца, што менавіта Всеслаў Чародзей мог быць прататыпам гэтага быліннага героя. І там гаворка ўвогуле пра паходжанне, у тым ліку ёсць. Па саду па зелёнаму хадзіла, гуляла молода княжна Марфа Васильевна. Она с камени соскочила на лютого на змея. Обивается лютый змей около чобота зелен софьян, около чулочека шелкового. Хоботом бьет по белу стегну. А в то поры княгиня понос понесла, и дитя народил. Ну, адпаведна, бацькам гэтага летапіснага героя быў змей. Змей. Вядома, што змей у язычніцкай міфалогіі заўсёды шанаваўся, тым больш у беларусаў гэта традыцыя яшчэ пра вужоў, якія ўспрымаліся як змейны цар, улічваючы вось знешні выгляд і улічваючы тое, што гэта самая вялікая змяя, якая ёсць на Беларусі, ну, з тых, хто тут заўсёды жыве. Ну, у выніку вось гэта цікавая сувязь, якая прысутнічае, таму Всеслав Чародзей, магчыма, не толькі ваўком з'яўляўся, яшчэ і змяёй, умоўна, па меншай меры сярод продкаў меў. Ну, мінулы раз мы казалі пра яго актыўнае палітычнае дзеянне, пра 65-й год, пра 66-й, калі ён ажыццяўляе паход на Новгарад, і гэта... Але, здаецца, да Нямігі не дабраліся. Да Нямігі якраз і дабраліся. Бітву ўзгадалі, але пра яе наступствы сказаць не паспелі. Ну, наступствы Анатолій Миколаевич, здаецца, нават казаў. Ўсё ж такі гэта была перамога, якую цяжка называць перамогай. Абодва бакі вельмі моцна пацярпелі, і ў выніку зразумела, што як у летапісу запісана, што браты Яраславічы перамаглі, яны перамаглі, але ажыццявіць пагоню ўслед за Всеславам Чародзеем і ўрэшце рэшт поўнасцю разбіць і знішчыць яго, ці іх захапіць у палон, яны гэтага не змаглі зрабіць. Таму супрацьстаянне працягвалася. Таму рэальна гэта была праблема, і супрацьстаянне працягвалася, і ў наступны раз яны сустракаюцца на Ршы, і гэта будзе першая прыгадка Оршы, што таксама цесна звязана з нашай Віцебшчынай, улічваючы што гэта адзін з буйных гарадоў вобласці. Таму першая прыгадка Оршы якраз 67-й год. І, адпаведна, ракі, ад якой
Таму што прыгадвалі хутчэй за ўсё ж такі там раку. Там адбываецца падзея, калі Усяслава Чарадзея, і зноў ж такі два войскі сышліся. Усяслава Чарадзея запрасілі на перамовы, цалавалі крыж, тым самым даючы клятву, што з ім нічога не будзе, гэта была гарантыя бяспекі. Ён разам з двума сынамі пераплывае Дняпро, і тут здрада. І тут здрада, тыя, хто цалаваў крыж, яны адмовіліся ад сваіх абяцанняў, адмовіліся ад сваіх клятваў. Усяслаў Чарадзей схоплены, узяты ў палон, перавезены ў Кіеў і кінуты ў поруб. Ну, вось такі, здаецца, не самы яскравы лёс князя, і гэта ўсё, у прынцыпе, магло даволі дрэнна скончыцца для яго. Ну, але не скончылася. Але не скончылася. Тут я ўклінюся, прабачце. Ўсё ж такі налілі зноў штосьці. Да, што цалаванне крыжа, як вы разумееце, гэта была клятва не толькі перад людзьмі, і можа не столькі нават перад людзьмі, колькі перад Богам. І тым самым, што Ярославічы гэтую клятву парушылі, яны імкнуліся падмануць Бога, што, в прынцыпе, немагчыма. І гэта паказала далейшая хада падзей. Да, Усяслаў прабыў у порубе больш чым год, але у верасні 1068 года адбываецца паўстанне кіеўлян. І гэтаму паўстанню папярэднічала нашэсце полаўцаў, бітва на рацэ Альце, а Альта место сімвалічнае. Менавіта там некалі пацярпеў паражэнне так званы святаполк Акаянны ад Ярослава Владимировича, Ярослава Мудрага. Так, гэта место, дзе адбывалася пакаранне злачынцаў, можна так сказаць, паводле аповесці мінулых часоў. Кіеўляне запатрабавалі ў князя Ізяслава Ярославіча, каб той выдаў зброю, каб яны маглі самі біцца з полаўцамі. Відавочна, Ізяслаў баяўся, што кіеўляне гэтую зброю абернуць супраць яго, не стаў гэта рабіць, і ў выніку адбылося тое, чаго ён баяўся. Што цікава, ідэя пайсці вызваляць Усяслава узнікла ў кіеўлян для двара Брачыслаўля. Пра двор Брачыслава мы згадвалі. Па адной з версій, гэта рэзідэнцыя князя Брачыслава, калі ён быццам бы паводле Эммендавай сагі з'яўляўся правіцелем, суправіцелем Ярослава ў Кіеве. Але хутчэй за ўсё, гэта ўсё ж такі гандлёвае прадстаўніцтва, як мы казалі, часткова дыпламатычнае, дзе князь спыняўся, калі прыязджаў. І відавочна, што не без палачан з'явілася гэта ідэя. Ну, з аднаго боку. З іншага боку, трэба разумець вельмі простую рэч, што князем тады нельга было стаць. Князем можна было толькі нарадзіцца, і ад нараджэння лічылася, што дзіця, вось гэта народжанае ў княжаскай сям'і, яно валодае ўсімі неабходнымі здольнасцямі, яно Богам абранае для ажыццяўлення ўладных функцый. Гэта, напэўна, самае галоўнае Богам абранае. Ну да. Так было ў язычніцтве, так потым становіцца ў хрысціянстве, прычым у хрысціянстве яшчэ вылучаецца вось гэта ідэя адзінаўладдзя князя в межах сваёй зямлі. І з аднаго боку, я ўжо казаў мінулы раз, што унікальны выпадак. Князь абраны народам. З аднаго боку, як кажуць, іншага князя пад бокам не апынулася. Але з іншага боку мы бачым, што кіеўляне, фактычна ворагі Усяслава, некаторыя з іх ці іх сваякі, відавочна, зусім нядаўна з ім біліся, яны яго чамусьці абіраюць сваім князем. І просто казаць, што тут полацкі уплыў адыграў. Стокгольмскі синдром. Тут увогуле можна... Гэта сведчыць пра вельмі высокі аўтарытэт Усяслава на Русі, увогуле ў асяроддзі простых людзей. Ну і наконт аўтарытэта, наконт гэтых падзей, яшчэ калі праводзіць паралелі, як не смешна, але гэта, па сутнасці, першы майдан у Кіеве, вядомы ў гісторыі, калі... Прычым першы майдан яшчэ, калі таксама яскрава прасочваецца рука звонку. Мы не будзем тут у сучасныя палітычныя акалічнасці лезці, але вось Полацк адназначна быў зацікаўлены ў правядзенні сваёй палітыкі у, па меншай меры, палачані ў Кіеве, не гледзячы на тое, што свой князь сядзеў у порубе разам з двума сынамі. У выніку яшчэ цікавы прыклад, сапраўды, гэта першы вядомы увогуле усенародна абраны князь. Таму вось такая папулярнасць за Усяславам Чарадзеем. З чым яна была звязана? Прычым не на роўным месцы, якая нарадзілася, і зноў ж такі, гэта... Відавочна, ўжо вось гэты арэол існаваў князя са звышнатуральнымі магчымасцямі. Недарэмна пазней
Уже ў 19 стагоддзі гісторыкі скарыстаюць вось гэтае слово. Чарадзей, у дачыненні да Ўсяслава. Все ж таки гэта, ну, вось гэта непасрэдна чуткі пра яго, вось гэтыя факты, якія людзі збіралі, там казкі, легенды, што ён валодае звышнатуральнымі уласцівасцямі, гэта сыграла выключную ролю ў яго вызваленні кіўлянамі. Ну, прынамсі, маглі звязваць з яго абраннем і тую ж самую абарону ад полаўцаў. Маглі звязваць іншыя моманты. Ну, справа ў тым, што калі яшчэ язычніцкія часы, язычніцтва яшчэ моцна жыло ў душах, да? Мы пра дваявер'е можам казаць. Так вось язычніцкія часы, калі правадыр вайсковы, князь, ён не меў перамог, гэта сведчыла пра тое, што багі ад яго адвярнуліся. Да? І гэта магло каштаваць яму жыцця. І тое ж самае можна паралель правесці. Ізяслава пакараў Бог, навёўшы паганых на рускую зямлю. Значыць, ён як бы губляў частку сваёй легітымнасці, і гэта паспрыяла паўстанню. Патрэбен быў лідар, а лідар побач знаходзіўся. Ну, вызвалілі ж. Вызвалілі. Да, але я падкрэслю, што Ўсяслаў меў толькі ўскосныя правы на кіеўскі княжацкі стол. Пра гэта мы таксама мінулы раз разважалі. Ён з аднаго боку належаў да асобнай галіны дынастыі Рурыкавічаў, але ж з іншага боку Кіеў не быў для яго вотчынай. Там не сядзеў яго бацька, хутчэй за ўсё. Але затрымацца ў Кіеве Ўсяслаў Чарадзей не мог. Ну, па-першае, ён не мог, ён выдатна разумеў, што князь Ізяслаў Яраславіч, па-першае, ён вернецца, ён збег, у яго ёсць браты, у яго ёсць надзейныя саюзнікі, галоўнае, што ў яго ёсць падтрымка яшчэ і з боку тагачаснай Польшы, таму што ў іх былі роднасныя сувязі. Ён пайшоў да цесця туды. У выніку Ўсяслаў добра разумеў. Ён добра разумеў іншае. Тыя, хто яго падтрымаў, калі з'явіцца небяспека вяртання князя, якога прагналі, асабліва сярод баяр, сярод вярхушкі кіеўскай, яны могуць павярнуць зброю супраць яго, каб проста забяспечыць сабе бяспеку у будучым. Гэта была своеасаблівая гарантыя ўзяць і вярнуць яго ў поруб. Як вынік, адбываецца тая бітва, падчас якой Ўсяслаў Чарадзей збягае. Ну, дакладней, да бітвы. Да бітвы ён знікае, Бітвы не адбылося. разумеючы, што па сутнасці верагоднасць перамагчы нізкая, больш таго могуць выдаць і свае. Абаперціся няма на каго. Да, і тут я уклінюся зноў. Ну і дадому папярэджвае, што, дарэчы, укліняецца. Надзвычайны выпадак, да? Абраны народам князь Кіеве. Прычым не нашчадак Яраслава Мудрага. Хаця сваяк, канешне, да. Але пра гэта, пра княжанне Ўсяслава у летапісе ні слова, ні радка. І ўзнікае пытанне, чаму? Ну, хутчэй за ўсё мы тут маем справу ўжо з рэдагаваннем тэксту. Калі пісалася, да, і носіць он сія язвена да сего дня, ну, тое, што было пры нараджэнні, тое, што валхвы параілі маці навязаць. Гэта яскравае сведчанне, што летапісец, які вось гэтую частку пісаў, быў сучаснікам, відавочцам падзей, магчыма, асабіста быў знаёмы з Ўсяславам. Ну, лічыцца, што гэта быў кіева-пячэрскі монах Нікан. І, канешне ж, ён не мог пакінуць без увагі княжанне Ўсяслава ў Кіеве. Таму, хутчэй за ўсё, мы маем выпадак, калі гісторыя была напісана пераможцамі. Але мы маем, канешне, паэтычнае адлюстраванне ў слове пра паход Ігорава, дзе напісана: Всеслав князь людям судяше, князем града рядяше, а сам у ночь волком рыскаше, да рыскаше да курт мутараканя. Ну, апошнія некаторыя гісторыкі звязвалі, што быццам бы Всеслав здзейсніў паход над Мутаракань. Ну, заходзячы з аддаленасці гэта княства, гэта хутчэй за ўсё немагчыма. Пазіцыі Всеслава не былі такі ўпэўненыя, пра што Дзеніс Валерыевич сказаў, і наўрад ці ён мог надоўга пакідаць Кіеў. Але вось наконт першых момантаў. Людям судяше, відавочна, ён ажыццявіў судовую рэформу. Існавалі судовыя чыноўнікі, цівуны, а папулярны такі момант в старажытна-рускіх літаратурных творах: цівун неправедна судзяць. Да, лічылі, што толькі князь, паколькі ён надзелены вот, Богам ці багамі, Бога, ён можа справядліва рассудзіць. І відавочна, Всеслав вярнуў сабе судовыя функцыі, забраўшы іх у цівуноў, што
падабалася вось гэтым свабодным насельнікам Кіева і ваколіц. Ну, наконт князем Града Рядзяшы, тут пытанне, канешне. І цалкам магчыма, што ён знайшоў паразуменне з тымі двума Ярославічамі, якія засталіся, са Святаславам і Всеваладам, і ажыццявіў пэўны падзел тэрыторый, знайшоўшы іх падтрымку. Ну і далей мы ўбачым, што іх адносіны з братам Ізяславам пасля таго, як той вернецца на кіеўскі княскі пасад, будуць зусім нерадужнымі. Яны будуць ужо паміж сабою змагацца. Так вось, вяртаемся, да? Ідзе Ізяслаў Ярославіч з польскім войскам, насустрач выступае Всеслаў з кіеўлянамі, але, пакінуўшы ўначы кіеўлян пад Белгарадам, Всеслаў бяжыць. Ну, многія Дадому гісторыкі... ж бяжыць у Полацк. Хутчэй за ўсё, правда, не здолеў там адразу трымацца. Ну, так. Многія гісторыкі называлі гэта баязліўствам. Але ж мы ведаем з усіх падзей, што князь баязліўцам зусім не быў. Часам наадварот, Да. вельмі цяжка ўвогуле усведаміць, Хутчэй за вельмі ўсё. рызыкоўна ішоў. А вось Да. Тут сапраўды звычайны палітычны разлік. Час княжання ў Кіеве ён скарыстаў, каб пасварыць Ярославічаў, каб адцягнуць іх увагу ад сваёй вотчыны ад полацкага княства. І паколькі ён баяўся здрады баярства, А можа, ён Да. і ведаў ужо пра штосьці. можа пра штосьці У і летапісах ведаў, пра гэта няма, але Да. князь хутчэй за ўсё валодаў больш інфармацыі, чым мы зараз. ён не баяўся Гэта бітвы, дакладна, вядома. да, а здрады можа быць. І ён вяртаецца ў Полацк. Але А вось сапраўды пасля таго, як ён павярнуўся, гэта не пагоршыла нейкі яго стан, адносіны да яго. Вось заўсёды перамагаў, заўсёды быў такі чарадзей, а тут так... Ну, дарэчы, жорсткія рэпрэсіі былі прыменены да кіеўлян. Ну, наконт адносінаў ўсё ж такі тыя дакументы, якія ў нас ёсць, яны значна пазнейшыя. Яны сведчаць якраз пра тое, што папулярнасць князя ўсё роўна была. І калі аўтар слова пра паход Ігаравы прыводзіў яго як прыклад, прычым па выніках ужо, ну, зразумела, што на папулярнасць гэта не паўплывала. Праўда, сапраўды ў Полацкі ён вярнуцца не змог. Таксама цікавая акалічнасць, вымушаны быў ісці далей на поўнач і апынуўся у племені сваёй маці, у фіна-угорскім племені Водзь. Там ён прымае удзел у паходзе на Новгарад. Ну, традыцыя заклалася. Ён у чарговы раз ідзе на Новгарад, аднойчы атрымалася, чаму б не зрабіць цяпер ужо з іншымі. Але відавочна, прычыны ўжо іншыя. Прычыны, хутчэй за ўсё, іншыя. Першы раз ён хадзіў, абараняючы эканамічныя інтарэсы полацкага княства, імкнуўся знішчыць канкурэнта гандлёвага. А ў дадзеным выпадку відавочна, што Всеслаў вступіўся за важан. Водзь плаціла дань Новгараду. І відавочна імкненне Новгарада павысіць памеры даніны. Ці нейкія іншыя супярэчнасці па гэтым пытанні. Яны і прымусілі Водзь рушыць паход, і, канешне, Всеслаў не мог гэты паход не ўзначаліць. І вось тут мы бачым, што ён не быў баязліўцам. І як ён схадзіў? Ну, Як зразумела, атрымалася? што Гэтай важанне... біеналі іх як Да. скончылася? Яны ж былі і горш узброены, яны былі горш навучаны, чым новгародскія дружыннікі. Адбылася бітва на рацэ Гзень, і Всеслаў пацярпеў паражэнне, І вельмі больш шмат таго. Водзі загінула. Ён трапіў у палон, і здавалася, вось новгародцы атрымалі магчымасць адпомсціць. Помсціць можна было. А матыў помсты на Русі, ён таксама і вельмі важны зазваніць аферы. матыў. Прайшло 3 гады ўсяго толькі. Як Да, вынік... прайшло 3 гады. Для прыкладу, ў 1078 годзе новгародцы збяруцца ў паход на Полацк, матывуючы тым, што некалі Всеслаў хадзіў на Новгород. І вось, а тут факт Больш быў, чым можна праз 100 адразу гадоў. адпомсціць. Кроў яшчэ не забылася. Кроў пралітаў усяго 3 гады назад. Новгород спалены, да? Новгарад Сафія спалены. разрабавана. Але вынік нечаканы. Князь трапляе ў палон, а потым яго адпускаюць. Чарадзей. Бога раді. Што гэта было? Як гэта ўвогуле можна патлумачыць? Ну, магчыма, ўсё ж такі ў чарадзейства мы не палезем, хутчэй за ўсё трэба шукаць нейкія Хаця можна і лагічныя. ў чарадзейства лезці. А Магчыма, яны лічылі, што нават Ну, не пасля прост- смерці не проста ж ён так, будзе а раптам. шкодзіць. Але, ну, мы, людзі рацыянальныя, павінны шукаць сапраўды палітычныя Ну, матывы. найбольш верагодна ўсё ж такі Новгарад быў зацікаўлены ў моцным Полацку.
зноў ж таки у супрацьстаянні З Кієвом. з Кієвам па меншай Причем меры Полоцку супрацьстаянне з Киев. каб адысці максімальна ад Кіева, чаму б не, а Полацк якраз ізноў ж таки паміж імі, і больш таго, адзіны, хто можа забяспечыць моцны самастойны Полацк, які будзе гарантыяй ўжо для мясцовых вярхоў наўгародскіх, гэта быў Всеслаў Чарадзей. Таму, хутчэй за ўсё, была дасягнута пэўная дамова. Ну, па меншай меры, калі ён пакляўся больш не хадзіць на Новгарад, ён гэта абяцанне выканаў. Больш у летапісу мы не сустракаем, толькі А навгародцы хто-небудзь яшчэ, хадзілі. прабачце, потым хадзіў на Новгарад з Полацка? Так, Ну, па потом уже гісторыі. зменится Але ситуация. ўжо не. Ужо Полацк не той быў. І больш таго, у крыніцах асабліва Полацку ўжо прыходзілася абараняцца ў далейшым. Ну, про гэта, я думаю, мы яшчэ наперадзе паспеем сказаць, сёння хаця б сцісла. А зараз жа вяртаемся да сітуацыі. Пакуль Всеслаў знаходзіўся у водзе, потым нядоўгі час, правда, я лічу, у новгародскім палоне, Полацк пад уладай стаўленнікаў Кіева, княжыў там спачатку Мсціслаў Ізяславіч, сын Ізяслава Ярославіча, але ў хуткім часе ён памірае. Ізяслаў садзіць іншага свайго сына, Святаполка. І вось таго ў 1071 годзе ўсё ж такі Всеслаў праганяе і княжыць. І вяртае сябе княства. І ў далейшым, у прынцыпе, ён кіруе дзяржаву, полацкім княствам кіруе да 1101 года, і гэта сапраўды. Уже упэўнена. Гэта вельмі шмат. Людзі столькі не жылі ў сярэднія вякі, колькі ён кіраваў. Хаця, канешне, хутчэй за ўсё ўладу прымаў у даволі малым узросце, але тым не менш. За гэты час ён пасля ў летапісах сустракаецца даволі рэдка. Полацк выпадае, таму што Ну, ён же яшчэ там з Мономахам, з Владзімірам, так, сутычкі Да, былі. але гэта мы ведаем не з летапіснага твора, гэта павучанне Владзіміра Мономаха, якое захавалася, правда, у складзе лаўрэнцівскага летапіснага спісу. Там ёсць паведамленне, але там фактычна няма дат, і даты прыблізныя устаноўлены. 77-78 гады, вось гэта актыўнае супрацьстаянне, з якога зноў-такі Всеслаў выйшаў пераможцам. Пры гэтым спаліў Смаленск на гэты раз. У Да. адказ былі спалены Лукомль, Лагойск і Друцк, адпаведна, супрацьстаянне было працягвалася, і ад Ну, і гэтага пікам цярпелі. Стаў 1084 або 85 год, тут по-рознаму можна датаваць. Гэта паход Владзіміра Мономаха, прычым са стэпамі качэўнікамі, з тымі ж самымі полаўцамі, Шацеевічамі на Менск, як сам пісаў Владзімір, даючы урок сынам, да? Не пакінуў ён Мінску ні шалядзіны, ні скаціны. Значит, Мінск чарговы раз быў знішчаны. Ну, вось, Але быў ў чарговы раз паўднёвай аднавіўся. крэпасцю, як вынік, канешне. А чаму так цішыня потым, ну, на вашу думку, чаму такая цішыня потым у летапісах, што ну, не ўзгадваецца там ні Чарадзей, ні Полацк уже? Ну, летапіс усё ж такі, на вялікі жаль, полацкі летапіс не захаваўся, калі ён вёўся. Ну, хутчэй за ўсё ён існаваў. Хутчэй за ўсё ён Правда, існаваў. іншае пытанне, ці сапраўды карыстаўся ім расійскі гісторык Васіль Татішчаў. А вось пра з кіеўскіх, у першую чаргу, ўсё ж такі асноўным цэнтрам летапісання яшчэ з'яўляўся Кіеў, потым з'яўляюцца новыя цэнтры, але улічваючы, што актыўнага супрацьстаяння Всеслава на той момант не было, ці Полацк не ваяваў з суседзямі, ці суседзі з Полацкам, адпаведна, вось гэта палітычная стабільнасць полацкай зямлі на той момант яна садзейнічала таму, што ў летапісы мы не трапляем у навіны, у першую чаргу. Кіеўскі, ні Таму што новгарадскі. навіны былі прыкладна тое ж самае, што і зараз. Любяць штосьці гарачае. Вось пайшлі вайной, калі ласка, запісалі, зафіксавалі. А Ну, калі самыя значныя стабільная гандлёвая, актыўныя гандлёвыя стасункі, эканамічныя стасункі, палітычнае супрацьстаянне няма, зразумела, што гэта не трапляла на старонкі летапісаў, як вынік Полацк выпадае. Але летапісцы цікавілі усялякія прыродныя з'явы, які ён разглядаў, як знамення будучых ведаў, як правіла, да? І цікавілі усялякія містычныя рэчы. І ў гэтай сувязі ёсць вельмі цікавая згадка, зноў-такі, полацкай зямлі пад 6600 годам. 1092, калі перавесці на летазлічэнне 1092. ад нараджэння Христова. І што ж там? Распавядзіце нам таямніцу такую. Придивно бы щудал Полоцке в мечте.
И в нощи бывший Тутин, сто наши полуночи, яко человецы рыщут беси по улице. Аще кто вылазящий из хоромины, хотя видите, и обью я звен бяши невидимо от бесов язвую с того мираху, и не смяху излазите из хором. Посем же на чаше во дне являйтесь на конях, и не бей их видите самех, но кони их видите копыта, и такую зляху люди полоцкая и его область. Тем и человецы глаголаху, яко навье бьют полычаны. Те же знамения поча быти от дрюцка. Вельми цікаве повідомлення. Я думаю, зараз що Бесов и навьев. перекласти. Зараз по-беларуску, калі ласка, ўсё тое ж самае. Таму што мы ведаем, вы, напэўна, стараверы, гэта малітва такая. Правды. Ну, у двух Дома Анатолій розмовляє менавіта так. У двух словах мертвяки напали на полоц. Мерцвяки напали на полос. Ну, вось і ўсё зразумела. Я, конечно, Апокаліпсис. РЕН-ТВ не было, зараз бы яшчэ якіх-небудзь там рептилоидов прыгадалі, але на той момант, што летапісец мог напісаць, ён тое напісаў. Пытанне, праўда, што гэта было? А вось Да, лічыцца, што гэта, магчыма, была эпідэмія. Але эпідэміі на Русі здараліся і ў іншых месцах, але такой містычнай афарбоўкі паведамлення. Можа, настолькі Не глобальная была? Да. Ёсць такая ўсё ж такі верагоднасць. А Ну- скажыце, калі ласка, а невядома ли, ці можа з гэтай эпідэміяй звязана тое, што ў 1101 годзе і не стала чарадзея? Не, я думаю, нават калі была эпідэмія, князь ўсё ж таки пазней значна памірае. Тут мы можам казаць пра што? Тут ёсць- Існавала лічба 7000, гэтая лічба была знакавай на Русі. Нават пасхалі разлічваліся толькі да гэтай даты. 1492 год. Лічылася, што адбудзецца Канец свету. Так. І вось папярэднія гады шукалі летапісцы, людзі, нейкія праявы будучага канца свету. І вось гэтых вершнікаў, мертвякоў мы можам разглядаць як вершнікаў апакаліпсісу. Ну, вось першы апакаліпсіс адбыўся ў 11 стагоддзі, а мы ўсё чакаем кожныя 5 год, ці мая, ці хто-небудзь яшчэ што-небудзь прадскажа. А вось што гэта такое? Вось 9 гадзін раніцай не стала Ну, что такая докладная дата, А откуль? середа и 9 Калі няма гадзін нават цэлага кавалка Ну, летапісу, а ёсць такая... Наконт Такое гэтай даты дападненне. таксама. Я б сказаў, што Это Гэта разбуральники проблема- мифов пришли и вот Да. всю каску порушили. Ну, наконт праблема казки. 6609 года ці 1101 года. Кажыце вось нашымі Гісторыкі, розныя даследчыкі, да, і беларускія, і суседніх краін, і далёкіх краін, яны вельмі любяць цытаваць, яны сапраўды падкрэсліваюць, што вось такіх дакладных звестак неправодна іншага князя Гэта не якраз прыводзіцца. павага ізноў да ўсяслава чарадзея, Да. таму вельмі падрабязна. Дзень, канкрэтная дата і час. Але Але- ёсць нюанс. Калі казаць 9 час дне, да, гэта не значыць 9 гадзін раніцы, на Русі час лічылі в асноўным так званымі касымі гадзінамі. Справа ў тым, што зыходзячы ад працягласці дня і дзень і ноч яны ўсё роўна дзяліліся на 12 гадзін. Значит, в сутках таксама было 24 гадзіны. Але працягласць гадзін яна не складала, як у нас зараз 60 хвілін. Летом, адпаведна, дзённыя гадзіны былі больш працяглыя. Ну і наадварот. Але такі даследчык, скажем, як Р.М. Сімонаў, это расійскі спецыяліст у матэматыцы, астраноміі, календары старажытнай Русі, і ён лічыць, што прыкладна супадалі гэтыя касыя гадзіны з царкоўнымі службамі. І 9 гадзіна дня каса, яна супадала з 9 гадзінай царкоўнай. І гэта значыць прыкладна час, калі перавесці на наш лік часу, каля 15 гадзін. Каля 15 гадзін. Гэта па-першае, да? Па-другое, калі казаць, што сапраўды Всеслаў памёр 14 красавіка 1101 года, гэта была не серада, а нядзеля. Вот на что вы это нарабілі зараз? Ну, было ўсё І вось вядома, тут таксама ўзнікае ну, пытанне. прыйшлі 15 гадзін, а не 9, і ўжо і не ў сераду. Вось зараз нас паглядзяць школьнікі, якім Да, тэсціраванне і будуць размаўляць здаваць. настаўнікі. Разумееце, што будзе на уроках адбывацца? Ну, Да, у некага мозг зарыцца. Гэта пытанне да таго, што трэба вучыць не толькі гісторыю, але і матэматыку, каб потым магчыма было знайсці несупадзенне. Так вось я хочу звярнуць увагу на што. Гэта не проста дакладная канстатацыя.
Гэтыя звесткі, яны, безумоўна, маюць сімвалічны сэнс. Які сімвалічны сэнс? Ну, пэўныя думкі ў мяне ёсць, але пакуль я не гатовы на шырокую аўдыторыю. Нешта містычнае? Чаму? Так Не, давайте гэта сенсацыю звязана- зробім. Вось Дзяніс Валерьевич казаў, што трэба гарачыя навіны на тэлебачанні. Рэптылоіды гэта, рэптылоіды ўсе. Давайте сенсацыю. Гэта звязана з праваслаўным святапоглядам, але сапраўды пакуль не будзем казаць. Я думаю, гэтую інтрыгу мы пакінем, Інтрыган вы, Анатоль. і некалі асобна можна зрабіць па храналогіі нейкую перадачу. Давайте тады зараз крыху Пахаваем. Не пахаваем, давайте перапынемся зараз, пакуль хаця б разбіраемся з 12 стагоддзям, але давайте даведаемся, што, якія культурныя падзеі адбываюцца на сённяшні дзень у нашым горадзе. Паглядзім афішу. Белорусский театр «Лялька» приглашает на спектакль для детей от 3 лет еще раз про Красную Шапочку. Добрые кукольники решают прогнать страшного волка из всем известной сказки. Но сам гвоздь программы вряд ли на это согласится. И зрителям предстоит защитить бабушку и Красную Шапочку от расшалившегося серого волка. Начало спектакля в 10:30. Витебский художественный музей представляет персональную выставку живописи Никаса Сафронова «Весна впечатлений. Никас. Живопись. Оптимизм». Никас Сафронов входит в десятку лучших современных художников мира. Выставка познакомит зрителя с различными периодами творчества автора. В экспозицию вошло более 80 новых живописных и графических работ, пейзажей, портретов и сюжетных сюрреалистических композиций, среди которых полотна в уникальном авторском стиле Dream Vision. Работы художника отличаются изящной легкостью, манящим пространством и одухотворенностью. Выставка открыта с 10:00. В театральной гостиной Национального академического драматического театра имени Якуба Колоса пройдет музыкально-поэтический вечер «Не искушай меня без нужды». В программе концерта исполнение любимых публикой стихов и романсов. Начало в 19:00. Так, ну вось такія падзеі у нас адбываюцца ў горадзе, а мы зараз зноў перамяшчаемся ў 12 стагоддзе. Так, Анатоль все ж таки трымае інтрыгу і не прызнаецца, нам крыху прызнаўся, так, але ну, будзем чакаць. Што далей? Што далей? Са смерцю чарадзея. Пахавалі. Урэшце. Все ж таки дачакаўся Дзяніс Валерьевич сваіх услуг. Пахавалі. А то у мінулай перадачы не змаглі гэта зрабіць, но цяпер урэшце рэшт. І помнік усталявалі ў Полацку, і тое добра. Адпаведна, наконт смерці Всеслава адразу паўстае пытанне наконт перадачы ўлады. Тут яшчэ адзін такі значны момант, на які варта звярнуць увагу, што па сутнасці для іншай часткі старажытнай Русі пачынаецца удзельны перыяд пачаўся значна раней. Таму што тыя самыя з'езды князей, дзе вызначалася, каму што належыць, яны праходзілі яшчэ пры жыцці Всеслава Чарадзей. Всеслав Чарадзей у 1097 годзе там не прысутнічаў, і, в прынцыпе, у далейшым палачане не прысутнічалі. Але 1101 год, ён памірае, у яго застаюцца сыны. Па колькасці сыноў гісторыкі па сённяшні дзень спрачаюцца, калі з колькасцю можна яшчэ больш-менш вызначыць, але спрачаюцца за таго, што імёны паралельна і язычніцкія сустракаюцца ў дакументах, і паралельна хрысціянскія, тыя, якія... І вельмі цяжка вызначыць старшынства. І больш за тое, летапісныя крыніцы вельмі абмежаваную інфармацыю нам на гэты конт даюць. Мы можам дакладна сцвярджаць толькі адно, што Глеб стаў князем Мінску. А скажам, хто стаў княжыць Полацку, дакладна невядома. Адсюль ёсць розныя гіпотэзы, розныя аргументы, з Барысам, які быццам быў у Полацку быў, или з ім звязаны з'яўленне барысавых камянёў, з ім звязаны з'яўленне горада Барысаў. Но Глеб больш усё ж такі наслядзіў гісторыю, як вынік гэта такі самы наслядзіў ці пакінуў след? Пакінуў след, ну і наслядзіў Глеб таксама. поўнай меры быў сынам свайго бацькі, ён праводзіў вельмі актыўную палітыку, таму больш за десятак згадак на старонках летапісу ён пакінуў. І якраз Глебавічы ў далейшым таксама будуць актыўна сустракацца ў летапісах. Ну, наконт Глеба, што можна сказаць? Ну, па-першае, калі паглядзець на яго палітычную актыўнасць пасля ў гэты час, складваецца ўражанне, што гэта малады князь, якому не сядзіцца на месцы.
Просто понесла, бацькі не стала, можна цяпер пачаць суседзяў шурудзіць. Хотя он был не из молодших, это докладно. Ён не з малодшых, і верагодна, што ён быў адзін з тых, хто быў з Усіславам Чарадзеем у кіеўскім порубе, магчыма, разам са старэйшым Барысам. Таму, калі паглядзець, 67-68 год, і вось прыйсці да яго палітычнай актыўнасці ў 1116 годзе, ну, з першага ён не зусім актыўнейшы, але ў 1116 ён ужо ажыццяўляе свой паход на Слуцк, пасля чаго Манамах вымушаны быў крыху асадзіць. Князя прыйшоў да Мінску, і пасля 2-месяцовай аблогі, а гэта таксама сур'ёзна, князь трымаўся, не здаўся, але потым яны вырашылі пайсці на мировую. Глеб абяцаў, што больш ён так не будзе. Ён зразумеў сваю памылку, ўсё, сказаў, што больш не буд. Ну, у выніку яны заключили мир, заключили дамову, что ну, ты маё не кранаеш і сядзі спакойна далей. Ну, князю ўсё ж таки не сядзелася, таму наступны паход, у першую чаргу ён пачаў праводзіць сваю знешнюю палітыку на кірунку Падняпроўя. У выніку тут ізноў інтарэсы выходзілі на Дняпро, выходзілі на Копаць, выходзілі на Оршу, як вынік, таму што гэта ўсё ж таки значныя гарады на старажытным шляху з варагоў грэкі, там можна было добрую даніну збіраць і іншыя тыя ж правозныя пошліны. Як вынік, 1119 год, чарговы паход на Мінск. Завяршаецца ён ужо тым, што Глеб патрапіў у палон. Глеб быў вывезены ў Кіев. Тут ён таксама з'яўляецца ўжо сынам свайго бацькі. Ён трапляе ў палон, яго прывозяць у Кіев, але тут далей гісторыя не паўтараецца. Ужо яго ніхто не вызваліў, ён памірае ў Кіеве, і ён быў пахаваны там. Наконт іншых князёў... Прычым, дарэчы, пахаваны вельмі ганаровым месцы Кіева-Пячэрскім манастыры у святого Федосія ў Галавах, як пазначана. І справа ў тым, што вось гэтая сувязь Глеба і яго сям'і з Кіева-Пячэрскім манастыром, яна была дастаткова трывалая. І відавочна, тут ён таксама працягваў традыцыі бацькі. Ну, то бок добрыя адносіны былі, не варожыя. Ну і больш за тое, у 1108 годзе Глеб пабудаваў трапезную ў манастыры, падтрымліваў значна фінансава, перадаў 600 гривен срэбра і 50 гривен золота. І лічыцца, што это было зроблена ў грыўну наўгародскіх, якія важылі каля 200 грамаў. Такая вельмі сур'ёзная падтрымка. Ну а потым жонка княгіня Глебавая, яна таксама 100 гривен срэбра, 50 гривен золота перадала пасля яго смерці яшчэ манастыру. Таму, у прынцыпе, мы можам казаць пра Глеба ў першую чаргу. Астатнія князі, яны неяк выпадаюць. Мы нават не можам упэўнена казаць, хто дзе знаходзіўся. І тут мы якраз выходзім ужо на тэму Віцебска. Вось, як ужо казалі на першай перадачы, калі разглядалі адміністрацыйны падзел, ёсць версія, што ў 1101 годзе князь Усіслаў памірае, магчыма, з гэтага часу у кожным удзельным горадзе сядзеў яго сын. Ці мог трымаць некалькі удзелаў адразу, але яны маглі пры жыцці яшчэ пры жыцці гэта атрымаць. Каб атрымаць вопыт кіравання. Але летапісна і дакументальна гэта нідзе не пацвярджаецца. І пра тое, што той жа Святаслаў у хрышчэнні Георгій, бацька Ефрасіні Полацкі, той, што ён, верагодна, з 1101 года быў князем Віцебскім, гэта ўсяго толькі гіпотэза. Гіпотэза, якая заснавана на тым, што ў далейшым менавіта яго нашчадкі, яго, адпаведна, дзеці, унукі, праўнукі сядзелі на віцебскім стале, на віцебскім троне. Адсюль выцякае гэта версія, але гэта ўсяго толькі гіпотэза. Таму што той жа Васілька, які зараз, да якога мы падыдзем, які цесна звязаны... Васілька Святаславіч. Вось ён належаў да Віцебска, і, верагодна, якраз з ім звязана і ўмацаванне горада. Таму, на вялікі жаль, пасля Усяслава Чарадзея, калі там мы казалі, што вось вялікія ёсць гістарычныя плямы, тут іх становіцца яшчэ больш. Ёсць версія, але гэта толькі версія. Канчаткова пацвердзіць бывае вельмі праблематычна. Наступная значная дата, на якую хацелася звярнуць увагу, гэта, канешне, 1128 год, калі Мсціслаў рыхтаваў вялікі паход супраць полаўцаў, і калі ён запрасіў усіх верагодных сваіх саюзнікаў паўдзельнічаць у гэтым паходзе, накіраваў прапановы полацкім князям, на што атрымаў вельмі цікавы адказ. Ну, тут ужо ў беларускім перакладзе, але ты з банякам шалудзякам будьце здаровыя абодва і ўпраўляйцеся самі, а мы маем што дома рабіць.
Адказ насамрэч вельмі Такі дзёрзкі. вельмі дзёрзкі, вельмі рэзкі. Тым больш, калі ўспомніць падзеі папярэдняга года 1127 паход кааліцыі паўднёва-рускіх князёў полацкую зямлю, змена полацкага князя, якраз палачане праганяюць Давыда, запрашаюць Рагвалода Барыса. Таму тут А банякам шалудзякам гэта каго Гэта назвалі? палавецкі хан. А, Значит, яны параўналі палавецкага хана з шалудзівым сабакам, а кіеўскага князя паставілі на адну з ім палічку. Будьте Конечно. здоровы абодва. Да, і ўпраўляйцеся самі. ну гэта сур'ёзна. Такую абразу Так. гэта было Мсціслав праглынуць сур'ёзна. не мог, і таму накіраваў ён сваіх ваяводаў. У 1129 годзе полацкія князі, прадстаўнікі полацкага княжскага дома, былі прывезены ў Кіеў, адбыўся хуткі суд, і высланы яны былі в Візантыю, дзе вызначыліся у бітвах з сарацынамі. Гэта былі якраз дзеці і ўнукі Ўсяслава Чарадзея. Атрымоўваецца, што на полацкай зямлі, па сутнасці, не павінен быў застацца ніводзін з іх. Акрамя той Ефрасіні, якая прыняла хрост, і якая зразумела, што яна прадстаўніца роду, але па кудзелі ўжо перадаць ніяк не магла ўладу. Як вынік, Але відавочна, не ўсе былі высланы. відавочна не ўсе, хаця хутчэй за ўсё планавалася якраз адваротнае, таму што Знішчыць канчаткова, так, да? ну не знішчыць, але па меншай меры пазбавіць улады. Ну гэта як спосаб наказаць за вельмі дзёрзкі адказ і за па сутнасці адыход ад агульных традыцый падтрымкі кіеўскага князя, таму што Полацк на той момант ужо не быў такі моцны. Ён больш таго, самі браты паміж сабой маглі разбірацца. Што мы бачылі ад пачатку яшчэ 12 І стагоддзя. што мы бачым потым у далейшым, мы бачым, што ў 32 годзе раптоўна на полацкай зямлі намаляваўся сын якраз Святаслава Георгія, родны брат Ефрасіні Полацкі, князь Васілька. Ці быў ён там у Візантыі і вярнуўся адтуль, тут цяжка сказаць, але галоўнае, што ён з'яўляецца на полацкай зямлі, галоўнае, што менавіта з гэтым князем многія гісторыкі звязваюць і ўзмацнення Віцебска, а потым і адраджэння, у прынцыпе, ўсёй полацкай Ну, зямлі. гэта ж да яго часу таксама ёсць такія думкі, што царква звеставання, гэта ён ужо зрабіў яе вось непасрэдна мураванай, як яна зараз што засталося. Наконт мураванай церквы, мураваныя церквы, хутчэй за ўсё, якраз звязаны з тым, што саслалі князёў, таму што тыя традыцыі, якія прынесены, яны характэрны для, ў першую чаргу, крыху іншага рэгіёна, адкуль яны маглі гэта прынесці. Адкуль яны маглі вярнуцца не толькі самі прадстаўнікі полацкай княжай дынастыі, але і прывесці дойлідаў, якія будавалі гэтую царкву. Адсюль, таму гэтыя падзеі цесна звязаны. Якраз другая чвэрць атрымоўваецца 12 стагоддзя, гэта перыяд верагоднай пабудовы даправечнанскай царквы. Наконт вяртання, тут яшчэ адна значная дата, на якую абавязкова варта звярнуць увагу. Гэта, калі мы кажам 32 год Васілька, 1136-1140, гэта перыяд, калі будуецца новы драўляны замак вакол Віцебска. Здавалася б, усіх саслалі, яшчэ не ўсе вярнуліся, але Віцебск у гэты момант узмацняецца і, верагодна, адначасова вось адбываецца і пабудова храма, таму што даціроўка даволі дакладная, так як археолагі знайшлі спілы дрэваў і так званым дэндрахраналагічным метадам, гэта па кольцах дрэвах, які кожны год унікальныя, і ёсць багацейшая калекцыя зараз, каб можна было зазірнуць у глыб вякоў. Вось гэта зрабілі і дакладна далі даціроўку, калі гэтыя дрэвы былі спілаваны. Калі яны спілаваны, адпаведна іх адразу будавалі. Вось гэта 1136-1140. Вось у гэты прамежак часу. Адпаведна, больш ніякіх прэтэндэнтаў на магчымае кіраванне гэтай будоўляй, акрамя таго ж Васількі. Васількі ніхто не меў. І тым больш ён быў зацікаўлены ў гэтым на той момант, і тым больш ён потым уже узмацняе і полацкую правячую дынастыю. Дарэчы, менавіта Святаславіча і Васількавіча, будзем іх так называць, у далейшым некалькі разоў займалі полацкі трон. Што таксама сімвалічна, таму віцебская ветка, яна аказалася даволі магутнай. Хаця доўгі час у тым жа 12 стагоддзі разборкі вяліся паміж Глебавічамі і паміж Рагвалодавічамі. І ў гэты час узмацняецца роля Веча, таксама на што хацелася б звярнуць увагу ў Полацку. Вось мы любім казаць, што вось сапраўды пазіцыі князя аслаблі, больш таго, князёў саслалі, і у выніку Вечам атрымоўвае магчымасць абіраць князя.
Звычайна гэта ўсё падаецца ледзь неяк росквіт дэмакратыі, калі вось усе гараджане збіраюцца і пачынаюць абіраць, давайце каго там. Але абіралі зноў ж такі прадстаўнікоў толькі мясцовай дынастыі, маглі прагнаць Рахвалодавіча, запрасіць Глебавіча, потом гэты таксама не спадабаўся і прыклады ёсць. Полацк, ён для полацкай зямлі ўсё роўна заставаўся першым сярод роўных. Да? Няхай сабе раздробленасць, няхай сабе кожны свой удзел імкнецца гацаваць, але ўсё роўна Полацк фармальна гэта галоўны горад. І таму ішло часам змагання за Полацк. Ну і наконт веча ўсё ж такі таксама, на што хацелася паакцэнтаваць увагу, вось гаворачы, што ўсе свабодныя збіраліся. Калі паглядзець на велічыню плошчаў старажытных гарадоў, там далёка не ўсе маглі сабрацца. У тым ліку ў Новгарадзе, які з'яўляецца вось сімвалам старажытна-рускай самаўладдзя, вечавых сходаў. Але пытання, як усе гараджане там маглі ўвогуле сабрацца, як яны маглі вырашаць сваё пытанне, у тым ліку галасавання, таму што слова галасавання, голас, хто каго перакрышыць. Таму тут пэўныя нюансы ёсць. А наконт, калі ўсё ж такі пакінуць Полацк і крыху вярнуцца да Віцебска, прычым вярнуцца да Віцебска ўжо ў 12 стагоддзе, у нас ёсць імёны, пра якія можна казаць. Гэта Ўсяслав Васількавіч, які прыгадваецца ў 1160-62 годзе і ў 1175 годзе, і з якім звязваецца якраз кіраванне ў Віцебску. Гэта Брачыслаў Васількавіч, 1180-81 гады. Затым Віцебск на пэўны час трапляе ў залежнасці, гэта таксама дакументальна пацвярджаецца, да Смаленскага княства. Ідзе супрацьстаянне паміж Смаленскам і паміж Полацкам, і адпаведна барацьба за Віцебск, як таксама значны, Ну, такі форпост памежны. форпост, больш таго, значны гандлёвы цэнтр, гандлёва-эканамічны цэнтр шлях. на дзвіне. Таму зразумела, што супрацьстаяння было, але на вялікі жаль, вялікіх падрабязнасцей вось гэтых палітычных падзей у нас не засталося. Затое мы можам выйсці на супрацьстаянне, дарэчы, калі будзем казаць пра супрацьстаянне розных князёў на той момант, у нас можна паглядзець, як гэта ўсё вылівалася. Напрыклад, можна зайсці ў Віцебскі абласны краязнаўчы музей і ўбачыць цікавы археалагічны артэфакт, знойдзены падчас раскопак у Друцку. Можна ўбачыць надмагільную пліту. Гэта якая стаіць? Адразу за касай. Надмагільная пліта, якая была раскопана археолагамі Інстытуту гісторыі Нацыянальнай акадэміі навук, але пры гэтым з удзелам студэнтаў Віцебскага дзяржаўнага універсітэта. Яны, ў прынцыпе, і ачышчалі. Чым пахаванне унікальнае, а тым, што, па сутнасці, мы дакладна знайшлі старажытнага княжыча, якога нават генетычна можна вызначаць, і можа калі-небудзь мы дойдзем і да гэтага, што любыя верагодныя рэшткі мы зможам, калі будуць знойдзены, мы зможам ідэнтыфікаваць і прасачыць прыналежнасць да полацкага княскага дому, што таксама даволі значна. А мы можам потым зрабіць ДНК ўсім гараджанам, знайсці нейкую схожасць і прызначыць яго князем у Віцебску? Нельга. Не трэба. Ну, калі хтосьці прэтэндуе, трэба падумаць ўсё ж такі наконт гэтага. Так, ну што, я разумею, што зноў час. Скончваецца час. Яшчэ... Ну, просто наконт гэтага пахавання, у чым яго асаблівасць яшчэ. Хусенька вельмі. Знайшлі княжыча, а над ім было пахавана больш 30 моцных мужикоў, якіх банальна забілі, прычым у многіх сустракаюцца прыкметы смерці не па сваёй волі. Гвалтоўнай, так? Адпаведна, хутчэй за ўсё, яны не ўратавалі княжыча, і разам з ім былі пахаваны. Прычым абрад спалучае адначасовы язычніцкі рытуал, таму што вялікі курган, але насыпаны ён над каменнай плітою, над каменным саркафагам, які ўжо наадварот характэрны для хрысціян. І падкрэслівае вось гэты княжы статус, тым больш, што на вопратцы былі знойдзены рэшткі залатога жыцця, так званага, і гэта маглі дазволіць сабе толькі прадстаўнікі выключна палітычнай эліты. Ясна, дзякуй вялікі. Я разумею, што і нават і 2 гадзіны ўсё ж такі малавата для полацкага княства, але што ёсць. Дзякуй, што прыйшлі. Наступны раз мы сустрэнемся ў ліпені. Адразу паведамляем, што ў чэрвені сустрэчы не будзе больш па гісторыі Віцебска, а будзе ў ліпені, і будзем размаўляць пра вызваленне Віцебска ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Зараз заставайцеся з намі, паглядзім, як раптоўна і зненацку нападае, можна сказаць так, на людзей наш Саша Крэнман, і глядзім, хто патрапіў да яго ў тэлек.
Друзья, ТВ Витебск, так называется официальный аккаунт сети Инстаграм телеканала Витебск. И сегодня мы решили проверить, кто же на него подписан. А если еще не подписаны, то подпишутся прямо сейчас. Поехали! Вы подписаны на телеканал Витебск в Инстаграм? Я не живу в Витебске. Ну и что? Срочно открывайте телефон. Стойте, стойте, стойте. Нет, Откройте. я не буду списать. Как так? Вы откуда? Я родилась в Витебске, но... Ты вы что, и не подписаны на телеканал Витебск в Инстаграм? Скорее заходите в Инстаграм, скорее. Набирайте ТВ Витебск, там такие фотки. Вы что, вы там будете теперь? Представляете? Здорово. ТВ Витебск, так. Вот, подписаться, follow. Ну что, вы же сейчас пойдете и не отпишетесь? Приз, давайте мне приз. Обнимашки, у нас обнимашки. Давайте. Одну минуточку. Скажите, вы подписаны в Инстаграм на ТВ Витебск? Нет. Почему? Так, лень. Вы уже подписаны на ТВ Витебск в Инстаграм? Нет. Так, открывайте телефон. Открывай. Открывай. Снять сейчас. Чего, телефона? Интернета нет? Нет, Так. сегодня нету. Вообще, что вы в Инстаграме смотрите? Расскажите, на кого вы подписаны? На звезд. На меня подписаны? Нет. Что я не ваш друг или и не звезда, получается? Получается так. Так, срочно подписывайтесь на меня и на ТВ Витебск, хорошо? Может, обязательно. Запоминайте, ТВ Витебск. Что это означает, как вы думаете? То есть... Классно, похоже. Да, это очень классно. Не-не-не-не, ребят. Какое странное имя. Заходите, вот смотрите, в Инстаграм. ТВ Витебск. Так, ТВ Витебск. Так. ТВ Витебск. ТВ Витебск. Да нет, слитно, ТВ Витебск. Так, посмотрите. Сегодня вы там появитесь. Нет, не надо. А вы, если не подпишетесь, то вы там появитесь. Да не то, куда вы заходите. Не покажи. Вот, ТВ Витебск. Да. Все, подписывайтесь. Все, спасибо вам большое. Хорошего дня. Вы уже подписаны в Инстаграме на телеканал Витебск? Все у нас есть. Вы подписаны на наш канал в Инстаграм? Нет. Так, быстро доставайте Инстаграм. У вас есть Инстаграм? Нет. Так, сегодня приходите домой, откладывайте сумки, все дела по дому. Всех из комнаты выгоняйте, да. И подписывайтесь на Инстаграм. Спасибо. Все, ТВ Витебск. Чего такие нарядные сегодня? Ну, потому что экзамен у нас. Экзамен сдавали. Как вы думаете, влияет ли наряд человека на экзамен? Вообще вот, если приходишь на экзамен в маечке, в шортах, педагог как-то пренебрежительно относится? Ну, или- конечно, но это ж не культурно. В школу надо приходить нарядно. Но только на экзамены, да? Да. А что за экзамен был? Историю. История? Ну как, сдали? 9. 9 пусть. А у тебя? Да у меня 5, вы годовую ставите. Слушай, ну 9-5 все равно потом историю переписывают, да? Ты же знаешь это? Историю каждый раз переписывают. ТВ Витебск, ТВ Витебск. Нет, ТЦ это торговый центр. Да, ТВ, о, отлично, ТВ Витебск. Вот он. Все, ребята, подписончики. Может быть, вы там будете. Спасибо большое, хорошего дня. Следите за новостями города. Как вас зовут? Ангелина. Ангелина Зайчик. Скажите, вы подписаны на Инстаграм ТВ Витебск? Да. Подписаны? Вы победитель нашего конкурса, вы получаете обнимашки. Друзья, ну и в завершении, конечно же, нужно и самому подписаться. Подписывайтесь и вы. ТВ Витебск в Инстаграм. На сегодня все. Пока. Вось з полацкім княствам мы нарэшце разабраліся, як маглі, колькі дазваляе нам час. Храналагічна мы яшчэ вернемся і працягнем нашыя курсы. Наступная тэма мы ўжо абвясцілі, якая будзе, Вызваленне Віцебска. і хутка мы пабачымся. Ну ўсё, сачыце за намі ў інстаграме, сачыце ў інтэрнэце і глядзіце тэлеканал Віцебск. Так, а зараз для вас выступае Дар'я Мацвеева, лаўрэат першай ступені нацыянальнага міжнароднага конкурса «Беларуская жамчужына 2018». Пакуль. Яшчэ ў свеце не было падобных з'яў. Раптам мой чароўны ветер мае пачуцці уверх узняў. Даспадобы мне мой лёс, зорнае святло нябёс, сэрца
Дякую небу я, сонька солнце шла, только что меня ввысь узняй.